Ну, я бы пачаў з таго, што тое, што ў Беларусі палітычная сістэма гэта такая персаналісцкая суперпрэзідэнцкая рэспубліка. І нават канстытуцыйная рэформа, так званая, якая адбылася ў 22-м годзе, яна толькі, ну, па сутнасці ўмацавала гэтую персаналісцкую суперпрэзідэнцкую рэспубліку і зрабіла такую падушку бяспекі для Лукашенка на магчымыя розныя рызыкі. Але вось менавіта тады, у 22-м годзе, так ці інакш, шмат гучала пра то, што будзе перабудоўвацца палітычная сістэма ў Беларусі пасля прыняцця гэтай канстытуцыі. І сапраўды мы глядзелі, сперш сайбраўся ўсебеларускі народны сход, потым былі праведзены выбары ў парламент, потым вось так званыя прэзідэнцкія выбары. Ну, лагічна, што вось гэта перабудова палітычнай сістэмы, яна пад новую канстытуцыю вымушана была падбудоўвацца. Але калі захоўваўся такі цэнтр прыняцця рашэнняў, як Лукашенка, які сканцэнтраваў у сябе ўсю ўладу, ўсё гэта было па сутнасці нейкай імітацыяй. Яны казалі шмат, што там і парламент будзе шмат на што ўплываць, і што, можа, нават і УНС будзе больш на што ўплываць. Але мы бачым, што гэта ўсё цалкам імітацыя і фармальнасць. Але пасля так званых выбараў Лукашенка сапраўды зараз упершыню кажа пра стварэнне нейкай камісіі, якая будзе прапаноўваць яму кадравыя рашэнні па ключавым пытанні, па пытанні кандыдатуры ва ўрад. І гэта нават не прапісана ў Канстытуцыі, якая ў 22-м годзе імі была распрацавана, што ствараецца нейкая камісія, якая будзе прапаноўваць Лукашэнке кандыдатуры на пасады міністраў, прэм'ер-міністра, яго намеснікаў. Всё гэта сведчыць пра тое, што Лукашенко можа ўжо так ці інакш задумвацца пра нейкую інстытуалізацыю, ці, ведаеце, не хочацца паўтараць такое слово, але калектывізацыю, наданне калектыўнасці ў прыняцця нейкіх ключавых для сістэмы рашэнняў. То бок, калі ён раней гэта асабіста рабіў, вось тая самая персаналісцкая суперпрэзідэнцкая рэспубліка, то зараз ён все-таки спрабуе гэтае рашэнне больш зрабіць калектыўным. Але вы думаеце, што гэта шчырае памкненне, а не імітацыя? У прынцыпе ж можна сабраць колькі заўгодна розных меркаванняў, як ён казаў, ад журналістаў, там, не ведаю, ад сялянкі, ад рабочага, а ў выніку зрабіць все роўна па-свойму, а проста гаварыць, расказваць людзям, што ён з усімі параіўся. Сапраўды, пакуль рашэнне будзе прымаць ён, то бок цэнтр улады будзе асабіста ў яго, то, канешне, гэта ўсё выглядае больш як імітацыю. Але гэта, ведаеце, фундамент для таго, каб зрабіць так, што будзе пасля яго. Вось, напрыклад, яго не стала. Ён закладывае фундамент для стварэння такіх калектыўнага Лукашэнку ці калектыўнай эліты, якая ўжо будзе ці то новаму прэзідэнту прапаноўваць штосьці, каб гэта было не канфлікт адразу ў гэтай эліце, ад каго мы будзем там прызначаць і так ці інакш, а каб выбудоўваліся нейкія правілы гульні ў межах той палітычнай сістэмы, якую не пабудавалі пасля прыняцця Канстытуцыі 22-го года. Я думаю, гэта ўсё ў першую чаргу менавіта звязана з тым, што ён думае пра што будзе пасля яго. Ён хоча заставіць сваю спадчыну. Ён нават у сваіх інтэрв'ю неаднаразова казаў пра «нам трэба захаваць курс, нам трэба захаваць курс, патрэбны моцныя людзі, якія захаваюць курс». Вось гэта пра гэты курс. Ён фармуе такую колькасць нейкую людзей, так званых вось гэтых ці то атачэння, элітаў, я не ведаю, як іх назваць, і яны нават больш публічныя становяцца. Раней адміністрацыя прэзідэнта таксама яму прапановы, таксама прыносіла. Ён прымаў рашэнне. Але зараз гэта публічныя людзі. Частка з іх, я думаю, будуць і з адміністрацыі, частка з іх так званых дэпутатаў, там даверныя асобы. Ну вось ён будзе фармаваць пул такога калектыўнага органа ці такой камісіі, якая будзе яму прапаноўваць. Сёння ён будзе канчатковае рашэнне прымаць. І нічога яны не змогуць з ім там паспрачацца, яму штосьці прапанаваць ці заблакаваць. А вось калі яго не будзе, ужо іншае пытанне. Ну, то бок ён рыхтуе глебу для захавання свайго курсу пасля таго, як ён сыдзе, ці то памрэ, ці то штосьці іншае зробіць. Мой калега, палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч напісаў тэкст пазаўчора на нашым сайце «Ён ёсць», і там ёсць цэлы абзац, прысвечаны, ну, нібыта, на думку спадара Карбалевіча, фаварыту Лукашэнкі. Гэта, на ягоную думку, генпракурор Андрэй Швед, і нібыта пра гэта сведчыць тое, што вось у гэту камісію, здаецца, так мае ўвайсці, апрача так званых старшыняў двух палатаў так званага беларускага парламенту, адзін сілавік, і гэта акурат
Андрей Швед. Як вы ацэньваеце ўвогуле такую верагоднасць? Ці назіраеце вы такую некую цеплыню Лукашэнкі да Шведа? Ну, ведаеце, вось гэтых спекуляцыяў наконт таго, хто будзе пасля Лукашэнкі, хто будзе яго пераемнікам, да каго цеплыню, ну там дагэтуль ён там цеплыню да крутога, там шмат Сергей Чалы нават казаў пра, што вось будзе транзіт улады да крутога. Шмат спекуляцыяў на тэму Мікалая Лукашэнкі, ці то пра Віктара Лукашэнку, там хтосьці пра Галоўчанку кажа. Я думаю, што ніхто з вышэй названых людзей вось на сёння не з'яўляецца сапраўдным фаварытам. Мы побачым, можа быць, яго трохі пазней, бо навошта зараз яму вось менавіта дэманстраваць, хто гэта можа быць. А чаму ён не хоча ў гэтую камісію сілавікоў усіх, акрамя генпракурора? Я думаю, што генпракуратура ў яго разуменні ў перспектыве, на вось пра тое, што я казаў, калі ён, напрыклад, штосьці з ім будзе арбітрам паміж сілавымі структурамі. То бок не сам, там, умоўна кажучы, там наступны прэзідэнт ці хтосьці яшчэ, што ўсё ж такі наўпрост генпракуратура будзе гэтыя там МВД, там вайсковую пракуратуру была ідэя стварыць. Гэта ўсё пра тое, каб быў нейкі орган, такая пракладка паміж непасрэдна сілавікамі і прэзідэнтам у выглядзе вось генпракурора. Я думаю, што ўсё ж такі гэта хутчэй пра гэта можа ісці размова, але цалкам дапускаю, што з такім бэкграўндам чалавек, тым больш ён праводзіць цалкам прарасійскую палітыку з гэтымі працай над генацыдам беларускага народа, гэта цалкам расійскі наратыў. Я думаю, што тэарэтычна можа разглядаць, але мне вельмі складана спекуляваць на гэтую тэму, бо сапраўды вельмі шмат можна назваць прозвішчаў, можна і казаць дзеючых некаторых губернатараў, там Кухараў, Турчын, ці то Снапкоў, яны таксама могуць быць, ці то там прэм'ер-міністрамі, ці то ў перспектыве там прэзідэнтамі. Гэта ўсё вельмі даволі дастаткова шырокае кола лиц, мне падаецца. Зразумела, не паспаў і не ваенком. Я працытую яшчэ ўсё ж такі Валера Карбалевіча, кажучы пра гэтую камісію наконт ураду, ён гаварыў пра тое, што магчыма, гэтая камісія ствараецца дзеля таго, каб Лукашенко мог вось такі канфлікт стварыць у наменклатурным асяроддзі. У працэсе падрыхтоўкі новага складу ўраду будуць нейкія кланы вымалёўвацца, якія будуць штурхаць на адказныя пасады сваіх людзей, канкураваць, сварыцца. Ці думаеце вы, што гэта рэальна? Я думаю, што тэарэтычна яно заўсёды так было. Вось, то бок у адміністрацыі людзі сустракаліся больш кулуарна, не кулуарна. Ён, мне падаецца, ўсё ж такі спрабуе гэтую барацьбу наменклатурную інстытуалізаваць у межах гэтай камісіі, каб, можа, нейкім чынам гэтыя правіла гульні акрэсліць. Вось, таму я думаю, што гэта было і гэта працягнецца, але закладаць наўмысна канфлікт паміж наменклатуры, яму невыгодна, навошта? Ён заўсёды будаваў моцную вертыкаль, якая яму проста служыць верна і глядзіць на яго, навошта яму ствараць гэты канфлікт паміж імі, каб потым выступіць арбітрам, тэарэтычна так, але я думаю, што штучна ствараць гэты канфлікт не мае сэнсу. Я больш схіляюся да таго, што ён хоча інстытуалізаваць менавіта вось гэтую наменклатурную барацьбу, каб калі яго не было, то ўсё роўна гэтыя правілы гульні яны захаваліся. Але ўсё ж такі вяртаючыся да ўраду, у гэтай беларускай сістэме, якая сёння ёсць, наколькі моцныя паўнамоцтвы гэтага ўраду? Вось, ствараецца нейкая атмасфера зараз трохі таямнічасці, нейкая камісія будзе, а насамрэч шмат ён вырашаюць. Усё ж такі гэта проста рэалізацыя пастановаў і ўжо рашэнняў самога Лукашэнкі. Так, вось я з чаго, мой базавы тэзіс, з чаго я пачаў эфір, што па сутнасці цэнтр улады застаецца ў Лукашэнкі. Нічога не змяняецца. Але я кажу пра тое, што ён спрабуе закласці вось гэты фундамент, што насамрэч, калі мяне не будзе, вось гэта сапраўды штосьці будзе вырашаць. Але пакуль я ёсць, нічога, яны будуць выконваць мои даручэнні. І сапраўды, урад у гэтай сістэме не мае такіх моцных паўнамоцтваў, як у дэмакратычных сістэмах. Парламент, урад. Не, сапраўды тут усё роўна цэнтр прыняцця рашэнняў у Лукашэнкі асабіста. Ён стаў такім інстытутам, бо ён яшчэ і сумяшае ў сабе старшыню, пасаду старшыні Усебеларускага народнага схода. Гэта, ведаеце, калі яны спрабавалі зменшыць, пераўтварыць
персаналісцкую суперпрэзідэнцкую рэспубліку менш персаналісцкую, яны стварылі ее мега суперпрэзідэнцкай, калі ён у сабе ўсё вабраў, вось усё, пачынаючы ад агульнага сходу, ад выканаўчай улады, судовай і гэтак далей, нават больш. Ну гэта просто фантастычна. Я думаю, што калі вось яны спрабавалі зрабіць крок наперад, яны зрабілі 2 крокі назад насамрэч. Хацеў бы я яшчэ пагаварыць пра так званае мясцовае самакіраванне ў Беларусі. Вы, зрэшты, там працавалі у гэтай вобласці. Скажыце, вот ён таксама Лукашенко на гэтым тыдні гаварыў пра гэта, і ён паабяцаў, што зараз ягоная вертыкаль нібыта атрымае больш паўнамоцтваў, таму што ад іх будуць таксама і большыя патрабаванні. Адпаведна, трэба даць ім таксама паўнамоцтва. Гэта была цытата Лукашэнкі. Ці збіраюцца, на вашу думку, на гэта рабіць? Таму што мясцовае самакіраванне ў Беларусі так называлася насамрэч, але яно практычна мала што вырашала гэтыя сельсаветы, чым яны займаюцца, там зямлю мераць. Я тут бы больш казаў пра тое, што гэта хутчэй размова не пра самакіраванне, а пра кіраванне. Вось мясцовае кіраванне. Вось мясцовае кіраванне старшыні аблвыканкамаў, старшыні райвыканкамаў па сутнасці прызначаюцца Александром Лукашенко. І зразумела, што як ён можа іх прызначыць, так ён можа іх і зняць. То гэта цалкам вертыкаль. Але я думаю, што яго думка таксама палягае на тым, што, напрыклад, калі там далей мяне зноў канспіралогія, што вось ён ці там памрэ, ці то сыдзе, ці штосьці ён думае, сапраўды трэба паўнамоцтвы, якія ёсць зараз толькі ў Лукашэнкі, імі паціхеньку трэба дзяліцца. І вось перадача больш паўнамоцтвам старшыням райвыканкамаў і самім выканкамам, там цікава, што ў гэтым указе ёсць частка рашэнняў, якія будуць прымаць выканкам. А выканкам гэта не толькі старшыня, гэта там і намеснікі старшыней, там і яшчэ нейкі там кіраўнікі міліцыі, каго я не ведаю, яны там могуць каго заўгодна ўключыць, бэрсэмаўцаў, але так ці інакш гэта таксама калектыўны орган. Вось гэта такая ссылка да гэтай камісіі, ведаеце? Вось тое ж самае. Я думаю, што гэта спроба сапраўды у перспектыве надаць больш паўнамоцтваў на мясцовым узроўні, таму што і спрос з іх будзе вялікшы. Але гэта не пра самакіраванне. Вось саветы мясцовыя, парламент, гэта па сутнасці настолькі імітацыя, то бок гэта толькі для таго, каб людзі не пыталіся, слухайце, а чаго намі кіруюць менавіта гэтыя людзі? То бок спроба імітацыі вось хоць нейкіх дэмакратычных працэсаў. Я думаю, дарэчы, і выбары прэзідэнта яны ўсё ж такі заменяць выбарамі праз усебеларускі народны сход будуць прызначаць яго. То есть максімальна вось удзел людзей з гэтага прыбіраць, але мясцовыя выбары, парламенцкія, вось гэта адзін дзень галасавання яны заставяць, так бы мовіць, каб апраўдаць, чаму менавіта гэтыя людзі прымаюць нейкія рашэнні. Але па сутнасці гэта стварэнне такой у кожным раёне мікралукашэнкі, які будзе яшчэ і прызначаць кіраўнікоў бізнесу. Гэта, ведаеце, гэта па майму меркаванню, як я яшчэ не ўпэўнены да канца, гэта спроба у кожным раёне стварыць такіх карманных алігархаў, якія будуць працаваць на старшыню выканкама, а той будзе у сваю чаргу працаваць на вертыкалі, якая яго прызначыла. То бок гэта ўзмацненне кантролю паўсюль, па ўсіх напрамках, але пры гэтым закладваецца ідэя ў далейшай перспектыве. Я не кажу пра сёння, нават не праз год, не праз 2, не праз 3, можа праз 5, 10, 15 год, ідэя трохі пераразмеркавання паўнамоцтваў у бок мясцовых органаў, у бок нейкіх калектыўных органаў і гэтак далей. Але ці гэта, на вашу думку, не ёсць той транзіт улады, пра які шмат гадоў ідзе гаворка? Все-таки, як бы там ни было, Лукашенко за 70, а праз 5 гадоў будзе 75, калі будзе заканчвацца гэты тэрмін. Сапраўды ён думае пра транзіт улады. Я думаю, што ён думае не колькі пра транзіт улады, а пра захаванне лукашызму, захаванне свайго курсу, калі ён сыдзе. Я не думаю, што ён можа сысці праз 5 год, ці праз 2-3 гады, можа праз 5 і будзе. Все будзе залежыць ад яго здароўя, я думаю, і ад таго ўвогуле, ці жывы ён будзе. То бок гэта ўсё ж такі выглядае так, што ідэя транзіту улады закладаецца, але я не ведаю, куды сыдзе Лукашенко. Ці то ён усё ж такі сыдзе на ОНС і будзе новага прэзідэнта, ці ён сыдзе пад зямлю,
і все, і там гэта будзе ўжо фактычна зусім іншая сістэма. Вось тут складана спекуляваць, але я думаю, што захаваць курс, захаваць лукашызм, захаваць ідэалогію, канешне, ён хоча. Але звяртаючыся да гэтых выканкамаў мясцовых уладаў, ну, ці вам вядома, якія канкрэтна паўнамоцтвы, апрача вось канкрэтна гэтага там прызначэння ці вырашэння будучыні старшыняў нават камерцыйных прадпрыемстваў? Што яны могуць па вялікім рахунку там рабіць? Ну, там цікава, што яны могуць узгадняць закупку тендераў з адной крыніцы. Ну, гэта фактычна такая карупцыйная, дастаткова моцная сістэма. Вось гэта пра стварэнне гэтых у кожным раёне карманных алігархаў. Ну, гэта сапраўды павелічэнне паўнамоцтваў. Пра больш інфармацыі пакуль невядома, трэба дачакацца публікацыі гэтага ўказа і тады ўжо глядзець. Але пакуль выглядае так, што ну, сапраўды гэта павелічэнне ўплыву старшыні выканкаму на мясцовым узроўні, бо сапраўды вельмі часта, нават калі я працаваў, былі такія сітуацыі, калі там бізнес сказаў: ну, слухайце, гэта асабістая ўласнасць, што вы хочаце ад нас. І ўсё, і нічога ты не зробіш. Але вось зараз, калі будзе ўзгадненне праз старшыню выканкама, то гэта, канешне, павелічэнне сапраўды ўлады. Кожны раз Лукашенко, калі гаворыць пра нейкія кадры, гаворыцца там нейкі пра кадравы рэзерв і ўвогуле пра праблему гэтых новых кадраў. Як вы думаеце, наколькі яна зараз сапраўды сур'ёзна адчувальная ў Беларусі? Ці ёсць увогуле тыя, хто можа прыйсці, вот вы кажаце, там Лукашенко задумваецца пра нейкі транзіт, на месца тых людзей, которые сёння ўжо, ну, у ягоным узросце іх даволі шмат на кіраўнічых пасадах? Канешне, ёсць у іх там гэты кадравы рэзерв Александра Лукашэнкі, там 900 чалавек, ёсць і проста кадравы рэзерв у кожнай дзяржоргана, дзяржкіравання. Там гэта дастаткова такі, там нават ёсць і перспектыўны кадравы рэзерв, там брэсэмаўцы, студэнты апошніх курсаў. Гэта такая сістэма, яна насамрэч існуе. Пытанне ў чым? Ці ёсць там тыя сапраўды кадры, якія, нават калі пройдуць праз гэтае гарніла наменклатурнае, ці яны сапраўды змогуць на вышэйшым узроўні прымаць адэкватныя часу, адэкватныя сітуацыі, менеджерскія рашэнні. Вось у гэтым ключавое пытанне. З той сістэмай адукацыі, якая ў нас зараз ёсць, з той, як бы, выбудоўваецца сістэма ізаляцыі Беларусі, не атрымоўваецца ніякага досведу кіраўнічага з развітых краінаў, а наадварот. Ну, ўсё гэта сведчыць пра сапраўды нейкі крызіс. Я думаю, што праз нейкі час мы пабачым гэты крызіс. Але пакуль такая, ведаеце, на бліжэйшы час, я думаю, нейкая абойма, як кажуць, у Лукашэнкі ёсць на там міністраў, на ўрад, напрыклад. Што тычыцца там больш высокіх пасадаў, ці то ён кагосьці бача на сваё месца, мне падаецца, сапраўды пакуль не. Ён нават там і пра гэта думаў, казаў, ну пакуль такога чалавека няма. Вось той добры, а вось каб яны, як я, былі ўсе ў адным месцы, усе добрыя якасці былі сабраны, такіх яшчэ няма. Ну, можа, дзесьці вымалююцца. Але я думаю, што гэтае пытанне кадраў пакуль у бліжэйшы час гэтая абойма ёсць, але ці то ёсць за імі хтось, вось гэта галоўнае пытанне, пакуль выглядае так, што не зусім. І апошняе пытанне: калі сапраўды там прыняты будзе гэты закон ці указ пра тое, што будуць сапраўды нейкія больш шырокія у іх правы, прызначаць кагосьці ці вырашаць лёс у сваіх раёнах, плюс узаемадзеянне з гэтым бізнесам, ці не створыць гэта пэўную паталогію, калі вы ведаеце, пасля 30 гадоў, калі ўсё было вельмі жорстка рэгулявана сярод гэтай вертыкалі, зараз яны адчуюць, што яны атрымалі нейкую ўладу, будуць сапраўды нейкія кланы нараджацца, будуць алігархі мясцовыя, узаемадзеянне, ну, у умовах беларускіх палітыкі з бізнесам. Ну, слухайце, я думаю, што у гэтым таксама палягае нейкая думка, стварэнне новых гэтых элітаў. Бо гэтыя старшыні выканкамаў, гэтыя бізнесоўцы, з которымі яны будуць працаваць, тыя дэпутаты, якіх яны самі там узгадняюць, мясцовых органаў, яны ж потым усе пайдуць у усебеларускі народны сход. Я думаю, што канчатковая ідэя вось гэтай перабудовы палітычнай сістэмы у тым, каб стварыць такую, яны вось ненавідзяць, вельмі любяць казаць, як яны ненавідзяць шляхту, а іх ідэя палягае на тым, што стварыць вось гэтую новую пласт шляхты, якая будзе вырашаць лёс краіны без уліку меркаванняў грамадства беларусаў.
І вось гэтыя эліты, яны і хочуць на перспектыву сфармаваць. Яны ўсе думаюць, вось я думаю, што гэтыя эліты, яны будуць працягваць курс Лукашэнкі, бо гэта яны, дзякуючы яму, сталі такімі, і яны будуць зацікаўлены ў захаванні гэтага курсу. Я думаю, перспектыва такая. Вось гэта адзіная думка, якая, мне падаецца, будзе прыхадзіць да кожнага дыктатара на старасць гадоў, стварыць нейкі пласт элітаў, якія будуць далей праз дзесяцігоддзі несці тое, што ён заклаў.